Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! У студыі Павел Каралёў, і мы пачынаем чарговы выпуск перадачы цыкл Сябры Божай радасці. І мы так стараюся зрабіць выпуск пра больш вядомую асобу і пра менш вядомую. І сёння мы будзем размаўляць пра такога чалавека, пра не вельмі знанага, але для нас важна наноў адкрываць гэтую асобу, дазнавацца. Гэта ксёндз Ігнат Жаўняровіч. Чалавек нарадзіўся ў 1890 годзе, загінуў, памёр у 1937 годзе. Лічыце, ён не дажыў літаральна некалькі месяцаў, лічыцца, каб споўнілася 47 гадоў. Вось гэты час быў адведзены чалавеку, няпросты час. І, канешне, мы будзем прыгадваць пра яго, бо пра гэтага ксяндза з аднаго боку крыху прыгадваюцца ў кнігах. Вось, да прыкладу, маіх руках кніга беларускія рэлігійныя дзеячы 20-го стагоддзя. Вось жыццяпісы, вось пра многіх святароў. Прыгадваюцца, але тут яшчэ нават не было здымка, як гэты Ігнат Жаўняровіч выглядаў. Але зараз нібыта здымак, прынамсі, ўжо публікуецца часам. Пэўна, што адшукалі гэты здымак. І мы з вамі будзем казаць пра тое, што часам ёсць такая блытаніца. Справа ў тым, што ў той жа самы час, ледзь не тыя самыя гады жыцця, быў іншы ксёндз Уладзіслаў Жаўняровіч. І мясціны, адкуль паходзіць наш герой выпуску, гэта Мёрскі раён, вёска Бабарыкі. І ў гэтай вёсцы фактычна, і в аколіцах, на Мёршчыне немала Жаўняровічаў. У наш час служыць ксёндз Юрый Жаўняровіч, родам з Мёраў. Але ён кажа, што наўрад ці ён разам з тым Ігнатам Жаўняровічам сваякі. Так ці іначай, у гісторыі вядомы некалькі ксяндзоў Жаўняровічаў, як мінімум 3 ужо, 2, якія жылі ў 30-х гадах, але і зараз Юрый Жаўняровіч. У гісторыі вядомы таксама Віктар Жаўняровіч, гэта такі мастак, імпрэсіяніст, гэта спявак. Таксама ён, лічыце, звязаны з Мёршчынай. І фактычна гэты чалавек, ягоны бацька Мікалай быў родам з Друі. Так ці іначай і мастак, вось Віктар Жаўняровіч, таксама з тых самых, звязаны з тымі мясцінамі. Дарэчы, пару слоў скажу пра мастака, калі ўжо прыгадалі. Гэты мастак паехаў у свой час у Нямецчыну, у Францыю, у ЗША. І ў ЗША нават яму была нададзена, была зроблена асобная выстава, персанальная. А так, гэты мастак быў знаёмы і з Пётрам Сергеевічам мастаком, і з Язэпам Драздовічам, і з Рушчыцам. Але наша ж увага будзе не да мастака Жаўняровіча, а менавіта да ксяндза, да іншага чалавека. І пра яго мы ведаем, на жаль, не так шмат. Мы ведаем, што ён нарадзіўся 7 лістапада 1890 года у гэтай вёсцы, вёска Бабарыкі. Яна літаральна побач з мяжою, літаральна побач, непадалёку ёсць заходняя Дзвіна, і да мяжы ад вёскі роўненька, каля 2 кіламетраў. Канешне, вельмі блізенька, да мяжы з Латвіяй. І вядома, што ён нарадзіўся, бацька ягоны Франц, і сям'я, мусіць, была каталіцкая. Прынамсі, мы ведаем, што быў у яго па дакументах, які ўдалося знайсці, і тут падзяка Марыне Юркевіч, такой даследчыцы, быў найверагоднейшы у нашага героя брат. Гэта быў Юзеф, Іосіф. Прынамсі, прыгадваецца Іосіф, які ваяваў у Першую сусветную вайну. Батарэя артылерыйскага дывізіёна. Там ён служыў. Нібыта было нейкае раненне, але галоўнае, што хварэў. І ў 1916 годзе, і ў 17-м брат нашага героя. І фактычна была цынга, запаленне, інфекцыя, гной. Карацей, вельмі непроста. І фактычна быў камісаваны з войска,
А наш герой пайшоў не па шляху брата, не стаўся вайскоўцам, але можна лічыць, стаў воінам Хрыста. І ён абраў навучанне духоўнае і завяршае магілёўскую такую духоўную каталіцкую семінарыю у Петербурзе і, канешне, у рэшце рэшт каталіцкая духоўная акадэмія. Ён навучаецца ў Санкт-Петербурзе. Это 1913-14 год. Ён фактычна знаёміцца, найверагодна, з будучымі такімі зоркамі, пра якіх ужо мы значна больш ведаем. Гэта і Святар Хведька, гэта і Андрэй Цікота, гэта і Вінцэнт Гадлеўскі. І вельмі важна, што ў гэтай духоўнай акадэміі ў Санкт-Петербургу вучыліся студэнты розных нацыянальнасцяў. І кожны стараўся трымацца сваіх сяброў, сваіх землякоў. І хутчэй за беларусаў арганізаваліся іншыя прадстаўнікі. Палякі зарганізаваліся, літоўцы, латышы, у іх былі ўжо свае гурткі, свая дзейнасць. І ўрэшце рэшт, прыкладна 1912 год фарміруецца беларускі гурток у Санкт-Петербурзе, такі у духоўнай акадэміі. І адным з сябраў гэтага гуртка становіцца наш акурат герой Ігнат Жаўняровіч. І неўзабаве ў 1915 годзе ён быў пасвечаны ў святары. І адно з першых месцаў, дзе ён служыў, гэта было такое месца Прыдруйск. Можна лічыць такі родны для яго мясціны, бо Прыдруйск сёння гэта тэрыторыя Латвія, ёсць такі там населены пункт Піедруя, акурат насупраць Друі, акурат насупраць беларускага горада. Паміж імі заходняя дзвіна. І ў касцёле у Прыдруйску служыў Ігнат Жаўняровіч. Вельмі цікавая назва Прыдруйск, бо мы ведаем, што яшчэ ў даўнія часы, шмат стагоддзяў назад, род сапегаў, калі Друя развівалася пры сапегах, то фактычна Прыдруйск гэта была як частка Друі. Але зараз яно падзеленае акурат ракой, і менавіта ўжо не столькі ракой, колькі дзяржаўнай мяжой па рацэ Заходняя Беразіна. І Прыдруйск і Друя у нас былі такія населеныя пункты Мір, дзе знакаміты замак, і Замір'е, бо блізенька гэта сённяшняя Гарадзея. І, канешне, прыгадаем, што пэўна, што мог вяртацца на сваю радзіму, сваю родную вёску, бо гэта непадалёку, ехаць у Друю. І, канешне, прыгадваюць, што у свой час, нават за савецкім часам, хоць была там мяжа, але, як мяжа, рэспублікі была ўжо іншая, Латвія, але савецкая. І так ці іначай прыгадвалі, што калі трэба у абедзены перапынак схадзіць у краму, то можна было акурат праз заходнюю дзвіну і хадзіць у краму, наведаць сваякоў, схадзіць на кірмаш, набыць дзіцёнку боты. Всё было вельмі блізенька. І, канешне, у тым асяроддзі панавала, мусіць, некалькі моваў. Беларуская, ідыш, латышская мова і, канешне, польская таксама. Такая мультикультура, мультикультурны код гэтых нашых мястэчкаў. І, канешне, мы прыгадаем, што ўжо пасля у Друі створыцца знакаміты духоўны цэнтр беларускі, дзе вельмі рупліва на карысць беларускай мовы, культуры працавалі ксяндзы Марыяне. І так сталася, што недалёка ад той Друі нарадзіўся наш герой, і там жа ён служыў, у Прыдруйску. Але праслужыў не шмат, праслужыў літаральна праз месяц, яго ж накіравалі у такі горад Рыбінск. Рыбінск гэта сёння Яраслаўская вобласць Расіі, і гэтая мясціна даволі цікавая. Збярогся стары прыгожы касцёл 1910 года. Лічыце, это адзін з немногіх касцёлаў, які быў пабудаваны за ракой Волга. Чаму ж так далёка і каталіцкі храм будавалі?
Все вельмі проста, бо падчас паўстання 1863 года былі высылкі, высылалі шляхту і ў гэты Рыбінск. І пасля гэтай шляхцічы, а можа іх ужо і дзеці, той, хто заставаўся, часта былі каталікамі і прасілі пабудаваць касцёл. Так яно і сталася. І ў гэтым Рыбінску служыў таксама Ігнат Жаўніровіч. Мы ведаем, што гэты храм за савецкім часам у 30-х гадах быў зачынены, і ўрэшце рэшт там была і сталоўка, і інтэрнат для чыгуначнікаў. Чаго там толькі не было, як выкарыстоўвалі гэты будынак, велічны, прыгожы будынак касцёла. І сёння гэта будынак належыць Рыбінскаму універсітэту. Ён фактычна не выкарыстоўваецца як непасрэдна храм Божы. Галоўная там прастора – гэта такі студэнцкі клуб, актавая зала. Але сам храм вельмі прыгожы, вельмі маляўнічы, асабліва каларытна ён выглядае ноччу, там такая выдатная падсветка. І будзем памятаць, што герой нашага выпуску акурат служыў у гэтым касцёле. Не толькі ж месцы служэння такія былі далёкія, куды духоўныя ўлады накіруюць, там і даводзілася служыць. Але, пэўна, з вялікай радасцю наш ксёндз пачаў служыць в Оршы ў 1920-х гадах, з 21 па 24 год. Збярогся касцёл у Оршы. Дарэчы, там прыгадваюць нашага ксяндза, падчас пераліку тых, хто там служыў, прыгадваюць Ігната Жаўніровіча. І, канешне, наш герой карыстаўся вялікай пашанай у мясцовых парафіянаў. Яны вельмі яго паважалі, любілі. І ў свой час, калі давялося, зноўку, скажам, з'явілася перспектыва служэння не ў Беларусі, парафіяне выступілі з такім лістом да духоўных уладаў з просьбай пакінуць Ігната Жаўніровіча в Оршы. Гэты ліст збярогся. Там зацытуем яго. Мы, ниже подписавшиеся прихожане Аршанского Римско-католического приходского костела, услышав повеление Вашей Эксцелленции о переводе из нашего прихода в другой приход настоятеля означенного костела ксяндза Жаўніровіча, покорнейше просим Вашу Эксцелленцию об оставлении для дальнейшей пасторской деятельности в Аршанском Римо-католическом костеле. И перелічаюцца наступные причины, чему же такая просьба пошла от прихожану. Первое. Помимо приведения ксяндзом Жаўніровічем по получению им в свое ведение нашего расшатанного во всех смыслах до этого прихода в цветущее состояние. То бок, первая причина – это то, что привел у належный выгляд, да и не только знешні, а и унутраны, вось гэты цудоўны костел. Другое. Оказанной им за все время почти трехлетнего пребывания настоятелем костела неутомимой энергии в деле укрепления католических нравственных основ в прихожанах веренного ему прихода. То бок так вельмі не только стены упрыгожыў, наладзіў, скажем так, вось дагледзеў, але галоўнае гэта сам касцёл, сама царква, гэта ёсць люди, это есть тело Христовое. И означали, что им за это время детально изучены моральные и материальные условия жизни каждого из нас. И так само означалось наступное, что четвертый, можно сказать, такой пункт. Кроме того, знакомство ксяндза Игната Жаўніровіча с нашим местным белорусским языком облегчало наше общение с ним. И таким чином мы разумеем, что просили 63 человека, поставили свои подписи, каб ксёндз Жаўніровіч застался в Оршы. І пры гэтым азначалі нястомную энергію гэтага ксяндза, ягоную руплівасць. Ну, як мы тут бачым, што служэнне, верагодна, што казані, або сумоўе з людзьмі ён рабіў на мове нашага народа па-беларуску. І, канешне, гэта быў такі вельмі важны момант.
Я скажу, што увогуле ён выступаў за такую беларусізацыю нацыянальна-рэлігійнага жыцця сярод беларусаў-каталікоў. Ігнат Жалніровіч прыгадваецца, што ён удзельнік першага такога з'езда беларускіх каталіцкіх святароў, які адбыўся ў 1917 годзе. Уваходзіў у саюз ксяндзоў беларусаў і пэўна, што заклікаў, каб касцёл Беларусі мог з пашаны ставіцца да беларускай мовы. І, канешне, всёшку Жаўніровіча не пакінулі воршы, як так бывае, на жаль. Ён паехаў на іншыя месцы служэння. Гэта былі служэння і у Маскву, там такі даволі прыгожы храм безаганнага зачацця на свяцейшай панны Марыі, і там ён служыў з 1925 года. І таксама служыў Свяцілавічы. Свяцілавічы гэта сёння такі Бялыніцкі раён Магілёўскай вобласці. Быў даволі незвычайны касцёл у гонар святога Людовіка. І ўжо пасля гэты храм быў зачынены і пераабсталяваны пад школу. Была там свой час школа, калгасная кантора, а зараз размяшчаецца пошта. Так ці іначай цікава пабачыць, як выглядаў гэты храм раней, дзе служыў Ігнат Жаўніровіч, і як ён выглядае зараз. Але сам будынак, ён як бы фактычна ёсць. І зберагліся цікавыя здымкі інтэр'ера касцёла ў Свяцілавічах. Таксама даволі адметна ўбачыць, як ён выглядаў. Я ўжо казаў, што ён служыў у Маскве таксама, і пасля закрыцця касцёла па вуліцы Малай Грузінскай, у тым раёне, скажем так, ён пераехаў у Смаленск. І ўжо служыць у Смаленску, жыве ў Смаленску. І так атрымалася, што ў лістападзе 1929 года, лічыце, толькі адбылося ягонае дзень нараджэння вось нашага Ігната Жаўніровіча, яго арыштоўваюць у 29 годзе. І ў 30 годзе асуджаны на 3 гады высылкі ў горад Канск. Канск гэта даволі далёка. Гэта далей, чым Тюмень, чым Омск, чым Новосібірск. Лічыце далёкія мясціны, там не так ужо звыш далёка знаходзіцца Іркуцк. Вот у гэтай далёкай краі быў высланы наш ксёндз Жаўніровіч, і фактычна 3 гады высылкі ён атрымлівае, але лічыцца, што там жа у 30 годзе яго зноўку арыштоўваюць, зноўку прыдумваюць нейкія такія прычыны надуманыя, і ўрэшце рэшт адпраўляюць яго славуты лагер на Салаўкі, Салавецкія азёры, Салавецкія астравы. Салавецкія астравы. І ён знаходзіцца на такі другі па велічыні востраў Анзер, ён называецца. І мы ведаем, што ў гэты час вязні, гэта было надзвычай складана ім там выжываць. Асабліва велізарная падтрымка гэта была дзейнасць ксяндзоў. А там было дзесяткі каталіцкіх ксяндзоў, якія служылі, наколькі маглі, праводзілі і богаслужэнні, вось такі тайны фактычна, можа нават і на нарах сваіх. Яны праводзілі і хрышчэнні, часам нават кажуць венчанні. Так ці іначай для вязняў гэта была велізарная падтрымка, што ёсць такія святары, якія і там жа ў гэты складаны час падбадзёрваюць, дапамагаюць, ну ёсць такім маральным арыентырам, компасам. І, канешне, атрымалася так, што адбываецца ў 1932 годзе і нашого ксяндза арыштоўваюць па справе, як тады называлось, обвиняли в создании антисоветской группировки, ведущей антисоветскую агитацию, тайно совершавшей богословские и религиозные обряды и осуществляющей нелегальную связь с волей для передачи за границу сведений шпионского характера о положении католиков в СССР. Мы разумеем, што гэта азначала. Гэта азначала, што ксяндзы, і ў тым ліку Ігнат Жаўніровіч, непасрэдна служыў, дапамагал там, дзе яго закінуў лёс, закінула выпрабаванне,
вось на Салавецкіх астравах. І мы прыгадаем, што рабілі асобны выпуск пра іншага ксяндза, у якога даволі падобны лёс, пра Антона Дзімяшкевіча. І гэты ксёндз таксама ў той жа самы час быў на Салаўках, так жа сама служыў. І пра Антона Дзімяшкевіча вы можете паглядзець у нас асобны выпуск пра гэтага ксяндза. Так ці іначай, фактычна ксяндзы былі арыштаваны, многім далі яшчэ дадатковы тэрмін. Пасля некаторыя былі расстраляны даволі немала. Лічыцца, Сандармоху 23 каталіцкіх святара было расстраляна ў 1938 годзе. Але атрымалася так, што фактычна наш дзеяч, яму удалося дзесьці ў 1934 годзе з гэтых Салаўкоў выбрацца зноўку ў Рыбінск. Пэўна, што завяршыўся, можа быць, тэрмін, або мы не ведаем гэтых акалічнасцяў, але ёсць звесткі, што ўсё ж нібыта ён на пэўны час з'явіўся на волі. І мы прыгадаем, што в 1934 годзе ён быў наноў арыштаваны, ужо лічыцца ў Смаленску, дзе быў настаяцелем касцёла. Так ці іначай, 1934 год, зноўку арышт, зноўку 1934 і ёсць звесткі, што і пазней таксама былі арышты, там 1936 год. І, канешне, арышт за арыштам ідзе, і ўрэшце рэшт ён атрымлівае ў 1936 годзе 5 гадоў так званых лагероў, і адпраўляецца ўжо далёкую высылку, такую каргандзінскую вобласць, гэта тэрыторыя Казахстана. І так атрымалася, што вось гэтае, скажем так, заключэнне, зняволення на Салаўках, ён у той жа самы час адбываў з іншым Жаўніровічам, з Уладзіславам Жаўніровічам. Пэўна, што, можа, гэта нейкі сваяк, але дакладна, што бацькі ў іх розныя, але так ці іначай розныя святары, ксяндзы, але атрымалася, што адзін з Салаўкоў не выйшаў, ён загінуў, ён быў расстраляны, гэта Уладзіслаў Жаўніровіч. Часам прыгадваюць, што ён, наверагодна, быў расстраляны ў Смаленску. А наш Ігнат Жаўніровіч змог атрымаць волю, але не на доўгі час, і пасля адпраўляецца ў лагеры Казахстана, дзе таксама было вельмі складана, вельмі непроста. І ўрэшце рэшт у жніўні 1937 года наш герой выпуску, ксёндз Ігнат Жаўніровіч, ён загінуў, ён памёр у зняволенні. Канешне, я скажу, што вельмі непроста разабрацца у гэтым нават, якія звесткі да якога ксяндза адносяцца. Бо Жаўніровічы іх пазначаюць рознымі прозвішчамі. Жаўніровіч, па-руску Жолніровіч, пасля Жэлніровіч, пасля Жэвніровіч. Вельмі шмат такой рэбус трэба разгадваць, і, канешне, шмат яшчэ звестак трэба дазнавацца пра лёс Ігната Жаўніровіча, пра ягоныя, магчыма, лісты, бо ён пісаў у Чырвоны крыж. Магчыма, прасіць, каб з Казахстана маглі да нас патрапіць матэрыялы пра гэтага ксяндза, які пражыў не шмат, але які, вот, мы ведаем, што загінуў, памёр у Казахстане падчас зняволення. Але для нас важна тое, што ў роднай вёсцы Ігната Жаўніровіча, вёска Бабарыкі, Мёрскага раёна, зараз нават удалося звязацца з мясцовымі жыхарамі мне, паразмаўляць з імі. І там нават памятаюць гэтага ксяндза. Памятаюць, што быў такі ксёндз. Праўда, лічылі, што, можа, ён з'ехаў у Польшчу. Далёка не ўсе ведалі, што ён загінуў акурат вось у Казахстане ў свой час. І мала таго, людзі прыгадваюць месца, дзе стаяла родная хата Жаўніровічаў, адкуль вось акурат гэты ксёндз.
прыгадваюць вельмі цікавыя гісторыі. Прыгадваюць, што ў гэтай хаце быў велізарны склеп, такі падземелле. І калі адбылася ў Другую сусветную вайну бамбёжка, і такія запальваючыся снаряды лецелі з самалёта нямецкага вось у гэтую вёску, палілі хаты, а хаты вельмі часта былі саламянымі стрэхамі, то запальваліся хаты. І ўся вёска збеглася ў склеп Жаўніровічаў. Мы ведаем, на той час ксёндз ужо быў загінуў, 37-м годзе загінуў, але у пачатку Другой сусветнай вайны, ну, лічыце, вот этот 41-й год, ужо калі зноўку вайна распачалася, вся вёска збеглася да хаты ксяндза, і там жылі, мусіць, сваякі Жаўніровічы, і якія, можа, і заклікалі, каб яны ратаваліся, і вся вёска фактычна уратавалася. Шмат хатаў згарэла, але людзі ў гэтым склепе выжылі. І гэта вельмі важна нам памятаць. І таксама прыгадваюць, што ў гэтым жа склепе фактычна уратоўваліся некалькі сямей габрэяў, якіх вялі ў гета у Друю. А мы ведаем, што ў Друі загінула не менш 2200 габрэяў, вельмі шмат. І па дарозе, як тых вялі ў гэтую Друю, змаглі некалькі габрэйскіх сямей уцячы і прыгадваюць, што ў гэтым жа склепе Жаўніровічаў яны як бы нібыта і хаваліся, ратаваліся. І, канешне, я дзякую за гэтыя звесткі і мясцовым жыхарам, і перш-наперш такому рупліўцу Сергею Урбановичу, які мае там сваю аграсядзібу, называецца «У вадаспада», бо фактычна на месцы гэтай хаты стаяла ранейшая хата Жаўніровічаў, і зберагліся нават шэраг рэчаў. Збярогся гэты склеп, дзе людзей ратавалі, збераглася бэлька, яна абгарэлая, чорная, але яна яшчэ дастаткова трывалая, і таму яна як напамін пра тыя падзеі. І зберагліся і куфар, і абразы каталіцкія, і зэдлік спецыяльнае такое месца, каб прысесці, а ў свой час, каб забрацца на печку. Важна, што збераглася муроўка, сцены, такія сутарэнні, падвалы, гэтыя часткі дамоў на гэтай тэрыторыі аграсядзібы, яны акурат яшчэ з часоў Жаўніровічаў. Таму для нас важна вось тое, што ёсць месца, дзе жыў наш ксёндз. І зараз, я спадзяюся, у той вёсцы пасля гэтай праграмы і нават падчас гэтай праграмы, як яна выйшла, калі яна рыхтавалася, то людзі па-новаму будуць нейкім чынам больш памятаць гэтага слугу Божага, гэтага ксяндза Жаўніровіча. Ягонае непростае служэнне адарванае ў асноўным ад Беларусі, але гэты чалавек меў і такую павагу да нашай мовы, да нашай культуры, але служыў там, дзе было неабходна, і нават у выпрабаваннях, на Салаўках, мусіць і ў Казахстане таксама ён працягваў служэнне перад Богам і для людзей. І наша задача гэта вяртаць імёны з нябыту, каб імя Ігната Жаўніровіча было ведама ў нас і сёння. А звесткі пра яго трэба шукаць нам усім, наколькі гэта магчыма. Дзякуй вялікі, з Богам! Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.